4 кніга цароў, раздзел 22. Осія меў 8 гадоў, калі пачаў цараваць, і 31 год быў царом у Єрусаліме. Маці яго называлася Ідыда, дачка Адаі з Баската. І дзейнічаў справядліва перад абліччам Господа, і хадзіў па ўсіх дарогах Давіда, бацькі свайго, не зварочваў ані ўправа, ані ўлева. На 18 год цара Осіі паслаў цар пісара Сафана, сына Эселіі, сына Месулы ў святыню Господа, загадваючы яму: «Ідзі да першасвятара Хелькіі, каб ён палічыў срэбра, якое ахвяравана ў святыні Господа, якое сабралі брамнікі ад народа. І хай дадуць яго загадчыкам працы ў доме Господа, і яны хай раздадуць яго тым, хто працуе ў святыні, падпраўляючы пашкоджанні святыні. Гэта значыць цеслям і тым, хто адбудоўвае парушаныя, і мулярам, і каб купіць дрэва і камяні з каменяломняў дзеля аднаўлення святыні. Трэба не толькі ім лічыць срэбра, якое яны атрымліваюць, бо яны працуюць паводле сваёй волі і сумлення». А першасвятар Хелькія сказаў пісару Сафану: «Знайшоў я кнігу закону ў доме Господа». І даў Хелькія кнігу Сафану, і ён прачытаў яе. І пайшоў пісар Сафан да цара, і паведаміў яму тое, што ён загадаў, кажучы: «Паслугачы твае ўзялі грошы, якія знайшліся ў доме, і перадалі іх загадчыкам работ у святыні Господа». І паведаміў пісар Сафан цару, кажучы: «Святар Хелькія даў мне кнігу». Калі Сафан прачытаў яе перад царом, і калі цар пачуў словы кнігі закону, раздзёр шаты свае. І загадаў святару Хелькіі і Ахікаму, сыну Сафана, і Абдону, сыну Міхі, і Сафану, пісару, і Асаю, слузе цара, кажучы: «Ідзіце і спытайце Господа адносна мяне і адносна народа, і адносна ўсёй Юдэі паводле слоў гэтай кнігі, якая была знойдзена. Бо вялікі гнеў Господа ўзгарэўся супраць нас, бо не паслухалі бацькі нашы слоў кнігі гэтай, каб споўніць усё, што нам напісана». І пайшлі святар Хелькія, і Ахікам, і Абдон, і Сафан, і Асая да Гульды, прарочыцы, жонкі Селума, сына Тэквы, сына Харааса, вартаўніка адзення, якая жыла ў Єрусаліме, у другой яго частцы, і гаварылі з ёй. І яна адказала ім: «Гэта кажа Господ Бог Ізраіля. Скажыце чалавеку, які паслаў вас да мяне: гэта кажа Господ. Вось, я навяду ліха на гэтае месца і на яго жыхароў паводле ўсіх слоў кнігі, якія прачытаў цар Юдэі. Бо яны пакінулі мяне і складалі ахвяры чужым багам, прагняўляючы мяне ўсімі учынкамі рук сваіх. І узгарыцца гнеў мой на гэтым месцы і не патухне. А што да цара Юдэі, які паслаў вас, каб запытацца ў Господа, скажыце так: вось што кажа Господ Бог Ізраіля. За тое, што ты паслухаў словы кнігі, і ўстрывожылася сэрца тваё, і ты упакорыўся перад Господам, пачуўшы прароцтвы супраць гэтага месца і жыхароў яго, што яны, напэўна, будуць у спусташэнні і ў праклёне, і раздзёр ты адзенне сваё, і паклаў перада мною, я выслухаў цябе, кажа Господ. Таму я далучу цябе да бацькоў тваіх, і будзеш ты пахаваны ў супакоі, у магіле сваёй, каб вочы твае не бачылі ўсяго таго гора, якое я навяду на гэтае месца». І яны расказалі цару тое, што ён сказаў.